Добрага суботняга дня вам, нашыя шаноўныя гледачы. Чым цешыць ці засмучае гэты уікенд беларусаў унутры краіны і за мяжою? Пра гэта распавядзем у сённяшнім выданні. Пра што канкрэтна? Лукашенко хутка будзе жорстка падмануты. Ці гэта ўсё ж была змова? Расія ні на каго нападаць не збіраецца. Гэтымі днямі 4 гады таму. При увядзенні асабістых санкцыяў супраць Лукашэнкі прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі паведаміў, што Расія актыўна карыстаецца беларускімі сродкамі сувязі для атак тэрыторыі Украіны. Як аказалася, не толькі яе, але і НАТО. Украінскія хакеры гэта даказалі, як і тое, што беларускі рэжым дазваляе сабе такое ўжо зусім не ад нядаўна. Беларусы могуць стаць жывым штурмавым патэнцыялам для саюзніка-агрэсара ў атацы на краіны Балтыі, эксперт папярэдзіў. Колькасць краінаў, якія гатовыя байкатаваць афіцыйнае адкрыццё паралімпіяды, што адбудзецца 6 сакавіка на алімпійскай арэне гораду Верона, павялічваецца. Чаму расійскія вайскоўцы, вяртаючыся пасля вучэнняў саюзнай рашучасць 2022 вырашылі раптам перайсці ўкраінскую мяжу з боку тэрыторыі Беларусі і рушыць на Кіеў? Ці быў пастаўлены ў вядомасць аб такім руху Лукашенка? На прэсавай канферэнцыі ў дзень прэзідэнцкіх выбараў 26 студзеня 2025 года дыктатар кляўся, што не ведаў нічога пра гэта. А чаму расейцы так поступілі, праіў запытацца ў захаднікаў. Жалеете ли вы сегодня о том решении помогать России в вторжении? Ну, вы опять все это перебрали, что я принял решение, там мы вот вместе двинулись в Украину. Ну, у вас же фактов таких нет. Зачем вы в кучу это все смешали? Ну, это ваше право. Что касается сожалений, я ни о чем не сожалею. Ни о чем. Я не воюю, в войну не втянулся и свою страну не втянул. Почему, выводя войска, а Путин выводил войска, это были войска западно-сибирского какого-то там округа из-за Уралья. Сибиряки были. Восточный округ мы проверяли боеготовности, выводя по югу, по границе, там автомобильная, железная дорога. Вдруг они под Гомелем завернули и пошли на юг, в Украину. Почему россияне так поступили? Поищите, кто спровоцировал эту войну. Вучэнне завершанае, але правяранне будзе працягнутае. Што меў на ўвазе міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін, падводзячы вынікі саюзнай рашучасці 4 гады таму? В соответствии с принятым решением нашими главами государств, проверка сил реагирования союзного государства будет продолжена. Генеральные штабы Вооруженных сил Республики Беларусь, Российской Федерации выработают совместные дальнейшие шаги, и мы будем воплощать эти решения в жизнь. Но прежде всего они направлены на недопущение войны. И наши президенты, встречаясь, неоднократно это говорят: мы не хотим войны. Однако нас не слышат или не хотят слышать. Ці сапраўды далёка не ўсе маглі ведаць пра планы Пуціна і ягоных самых набліжаных адносна нападу на Украіну праз некалькі дзён, альбо яны так маляўніча хлусілі. Прынамсі, сёння гэта выглядае, кажучы тагачаснымі словамі Захаравай, мемам, толькі вельмі сумным, жахлівым і недапушчальным. Каждый день называют нам то одну точную дату вторжения, то вторую точную дату вторжения, то третью, то пятую дату вторжения. Так когда вторжение, собственно, вопрос? Ну, видите, президент сам на это не обращает внимания, но в целом подобное заявление, конечно, это такой элемент провокационного характера. Ежедневное упражнение по объявлению даты вторжения России в Украину. Это очень плохая практика. Призываем к разуму, призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать. Призываем вспомнить историю, но, скажем так, с историей все-таки у них на Западе, как мы убедились недавно, не очень хорошо, но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже. Пастаянныя паведамленні аб падрыхтоўцы ўварвання Расіі ва ўкраіну, якія з'яўляюцца ў заходніх СМІ, ужо сталі мемам, заявіла афіцыйна прадстаўніца Міністэрства замежных справаў Расіі Марыя Захарова 21 лютага 2022 года. Мы быццам бы ў стане такога ўварвання недзе месяц, але ў нямецкіх сродках масавай інфармацыі нават у снежні 2021 года паведамлялася пра тое. Мне здаецца, што гэта ўжо нейкі мем. Паводле Захаравай, тагачасныя шматлікія паведамленні заходніх урадаў і СМІ пра ўварванне сталі падобнымі на сапраўдную інфармацыйную тэрарыстычную атаку
ў двукоссі, а кіраўнік расійскага МЗС Сергей Лаўроў называў публікацыі пра ўварванне прапагандаю, фэйкамі і выдумкамі. У той жа час прэзідэнт США Джо Байден адкрыта заяўляў, што Пуцін ужо прыняў рашэнне аб уварванні ва ўкраіну, і тое, што расійскі дыктатар быццам бы вагаўся да апошняга, не адразу ідучы на рады, і нават угаворы міністра абароны Шайгу ды іншых сілавікоў з вельмі вузкага пуцінскага кола змовы не адпавядаюць рэчаіснасці. Паралельна паведамлялася, што Масква неаднойчы адмаўляла падобныя планы і абвінавачвала, наадварот, захад у эскалацыі канфлікту. Напад расійскіх войскаў на ўкраіну можа адбыцца на найбліжэйшым тыдні і нават у найбліжэйшыя дні, заявляў тагачасны прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі 19 лютага ў Белым доме на прэсавай канферэнцыі. Мы мяркуем, што іх мэтаю можа стаць сталіца ўкраіны Кіеў, горад, дзе жывуць 2,8 мільёны ні ў чым не вінаватых людзей, сказаў Байден. Але Расія ўсё яшчэ можа выбраць дыпламатыю, яшчэ не позна адмовіцца ад эскалацыі канфлікту і вярнуцца да перамоваў, дадаў Байден, падкрэсліўшы, што калі Расія абярэ вайну, то ёй прыйдзецца вельмі дорага заплаціць за гэта. Тое, што зараз для Крамля можа настаць час дэжавю, вельмі падобна, лічыць украінскі ваенны эксперт Сергей Грабскі, з якім размаўляў наш калега Яўген Волошин. Толькі Пуцін, якому не ўдаецца дамагчыся канчатковай мэты захопу Украіны і, відавочна, ужо не атрымаецца, можа атакаваць менш вялікія па тэрыторыі, адпаведна, насельніцтву краіны Балтыі. І ў гэтым яму ўжо мусіць больш актыўна дапамагчы Менск. Цяперашняя актыўная мабілізацыя пра гэта вельмі красамоўна кажа. На сегодняшний день численность белорусской армии, белорусского корпуса российской армии, прошу прощения, составляет 65 тысяч. Из них объективно боевых ударных подразделений, которые представляют собой какую-то военную силу, до 17, может быть до 20 тысяч в общем. Этого чертовски мало, как показывает сегодняшняя война, но при проведении комплекса мероприятий по мобилизации вы прекрасно понимаете, что эта цифра может быть доведена, как минимум до двукратного превосходства, то есть до 130, если не 150 тысяч. И мы понимаем, что даже так. И вот представьте себе, что 100-тысячная группировка российских войск, поддержанная 130-тысячной группировкой белорусского корпуса российской армии, начинает условное вторжение в страны Балтии. Численность войск которых на сегодняшний день порядка 35 тысяч. Нужно ли объяснять, что 10-кратное превосходство в силах практически гарантирует победу? То есть, знаете, здесь мы еще раз говорим, белорусский корпус российской армии будет играть роль массовки. Им будут затыкать дыры, и его не будут жалеть. Украінскія хакеры выявілі, што расійскія сілы выкарыстоўваюць беларускую інфраструктуру для кіравання дроннымі атакамі на ўкраіну. Кібераперацыя працягвалася больш за паўгода і дазволіла ўкраіне процістаяць атакам, перадаваць інфармацыю партнёрам па НАТО, але беларускія кібераператары ўсё яшчэ працуюць без належнага прававога статусу. У другой палове мінулага 2025 года на беларускай тэрыторыі расійскія сілы разгарнулі сетку рэтранслятараў для кіравання беспілотнікамі. Кіберспецыялісты атрымалі доступ да акаунтаў расійскіх вайскоўцаў і сістэм маніторынгу, якія выкарыстоўваюцца для кіравання дронамі. У выніку аперацыі была арганізаваная кругласутачнае схаванае назіранне, што дапамагло украінскім сілам абароны процістаяць расійскім дронным атакам. З верасня 2025 года быў зафіксаваны факт выкарыстання грамадзянскай інфраструктуры Беларусі, у прыватнасці базавых станцыяў мабільнай сувязі для пракладкі маршрутаў пад ударныя дроны, што забяспечыла стабільны сігнал і пашырыла геаграфію атакаў. 6-месячная кібераперацыя показала, што кіберпрастора з'яўляецца паўнавартасным фронтам і патрабуе не толькі спецыялістаў, але і дзяржаўнага рашэння для эфектыўнай працы ў гэтым кірунку. Афіцыйнае адкрыццё паралімпійскіх гульняў, што запланаванае на 6 сакавіка і мусіць адбыцца ў горадзе Верона, пройдзе без удзелу як мінімум некалькіх краінаў, але іх становіцца ўсё больш. Першае на рашэнне паралімпійскага камітэту дазволіць зборным Беларусі і Расіі выкарыстоўваць нацыянальныя сімвалы адрэагавалі, канешне ж, украінцы, назваўшы рашэнне міжнароднага алімпійскага камітэту цынічным і абразлівым. Паралімпійскі камітэт Чэхіі таксама цалкам адмовіўся ад удзелу ў адкрыцці. Няма прадстаўнікоў, няма сцяганосцаў і відэапасланняў, хоць уласна спартоўцы і выступяць у спаборніцтвах. Паралімпійскі камітэт Польшчы таксама пацвердзіў, што не возьме удзел у цырымоніі адкрыцця ў Вероне з той жа прычыны. Рашэнне міжнароднага паралімпійскага камітэту дазволіць выступаць расійскім і беларускім атлетам пад нацыянальнымі сімваламі. Вся гэтая рэакцыя – частка шырокага пратэсту супраць рашэння дазволіць расійскім і беларускім спартоўцам выступаць з нацыянальнымі сцягамі і гімнамі, нягледзячы на тое, што ваенныя дзеянні ва ўкраіне ўсё яшчэ доўжацца.
Мы познаёмілі вас з навінамі Беларусі на Нехта Плюс у нядзельнай студыі з Зміцер Лупач. Несумненна, будзе цікава. Да пабачэння.